Прывітаю ўсіх, паважанае спадарства. Сёння 2 сакавіка, 19 гадзін, 9 хвілін па СЭТ і выбарчая камісія па выбарах у каардынацыйную раду 4 склікання пачынае сваё другое адкрытае пасяджэнне. На пасяджэнні прысутнічаюць чальцы камісіі у складзе Алена Жылышкіна-Жываглот, Пётр Маркелаў, Алена Прыходзька, Зміцер Фурманаў. Я, Алена Прыходзька, буду весці гэта пасяджэнне ў якасці старшыні. Нагадаю, што пасяджэнне праводзіцца публічна праз відэасувязь. Ход пасяджэння фіксуецца у адпаведным пратаколе, які на наступны дзень, то бок заўтра мы дашлем у каардынацыйную раду і папросім яго размясціць на афіцыйных рэсурсах каардынацыйнай рады ў адкрытым доступе. Таксама відэазапіс гэтага пасяджэння застанецца на YouTube-платформе каардынацыйнай рады. Ну і пераходзім да абвяшчэння парадку сённяшняга пасяджэння. Першае пытанне – гэта вызначэнне электроннай платформы для галасавання на выбарах, а дакладней абвяшчэнне платформы, якую абрала камісія. Другое пытанне – гэта вызначэнне дакументаў, праз якія выбаршчыкі змогуць ажыццяўляць права голасу. Трэцяе пытанне – ключавыя пытанні тэхнічнага задання па функцыянаванні электроннай платформы. Чацвёртае пытанне – графік асноўных мерапрыемстваў выбарчай кампаніі. І пятае – гэта бягучы стан трохбаковага мемарандуму. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць у вас нейкія пытанні ці заўвагі адносна парадку нашага сённяшняга пасяджэння? Няма. Дзякуй. Тады пераходзім да разглядання першага пытання. Гэта вызначэнне электроннай платформы для галасавання на выбарах. Выбачайце, калі ласка, запусціце у нас яшчэ адзін чалец камісіі. Просіцца, яго не пускаюць. Хто хост, калі ласка, запусціце Яраслава. Так. Зараз паспрабуем вырашыць. Гэта, калі ласка, калегі, скіньце ў наш працоўны час Яраславу. Працягвай, Алена, а мы зробім. Да. А я працягну адпаведна ўступнага кароткага слова, што тычыцца вызначэння электроннай платформы. Ну, па-першае, я хочу адзначыць, што камісія была сфармавана досыць нядаўна, і у нас не было нейкага працяглага часу, каб праводзіць нейкія тэндеры, кастынгі на тое, каб абіраць іншыя інструменты для галасавання. Па сутнасці, усе мы аказаліся ў сітуацыі, калі ўжо у нас выбар быў безальтэрнатыўны. Я зараз гэта кажу безацэначна, добра гэта ці дрэнна. Я проста канстатую сам факт таго, каб людзі, якія назіраюць за ходам выбарчай кампаніі, разумелі, у якіх прадустаноўленых абставінах працуе выбарчая камісія. То бок часу на нейкія там іншыя разгляданні у нас не было. Таму тым больш, што мінулым разам платформа, якую прадставіла каманда Паўла Лібера, зарэкамендавала сябе як вельмі дзейны і бяспечны інструмент для галасавання. Ніякіх пытанняў не было да яе, таму гэтым разам мы звярнуліся таксама да каманды Паўла Лібера, каб ён прадставіў нам і гэтым разам сваю платформу для правядзення галасавання. Як і ў мінулы раз, галоўнымі прыярытэтамі для нас была, па-першае, гэта бяспека і саміх выбарчых суб'ектаў, і людзей, якія будуць галасаваць, каб платформа была бяспечная, каб персанальныя даныя людзей ніякім чынам нікуды не патрапілі і ніякім чынам не былі скарыставаны неяк інакш, чым для галасавання.
І другі галоўны прыярытэт гэта была таямніца галасавання, якую адпаведна міжнародных стандартаў мы як камісія павінны таксама забяспечыць. То бок мы можам глядзець і назіраць, колькі чалавек прагаласавала, за каго, але мы не ведаем, хто гэтыя людзі і як гэтыя людзі свае галасы за каго аддавалі. Такім чынам, сыходзячы з гэтых двух асноўных прыярытэтаў, мы праводзілі кансультацыі з Паўлом Ліберам, з камандай платформы, якая называецца Беларусь ID, і абралі яго як правайдера галасавання. Ну а зараз я хочу предоставить слово Петру Маркелову, тому что Пётр у нас у камісіі быў чалавекам, які непасрэдна займаўся тэхнічным бокам камунікацый. Таму я думаю, Пётр зараз патлумачыць лепш, як гэта будзе абсталявана тэхнічна. І калі у вас, паважаныя гледачы, ёсць пытанні бягучыя, пишите ў чат, мы будем адсочваць і адказваць. Пётр, калі ласка. Так, дякую, Лена. Тоді займу 5 хвилин, розкажу, як буде відбуватися голосування. В принципі, воно буде відбуватися вельми подобним чином, як це було минулим разом. Тобто користальники з Білорусі зможуть проголосувати з використанням VPN праз веб-версію. А користальникам, які знаходяться поза межами Білорусі, можна буде проголосувати праз прикладання аплікації у Android чи Apple. І, плюс голосувати, якби, праз з мобільного додатка, гэта тое, што можна будзе гарантаваць, да, што гэта тое якраз прыкладанне, якое мы лічым, да, то бок, што яно задеплоена, што яно працуе. Менавіта той код, які мы праверылі, які мы зацвердзілі. Вось. То бок, і чаму, як і в минулому годзе, чаму мы не даем магчымасці, да, дакладней, плануем не даваць магчымасці беларусам галасаваць з Беларусі галасаваць праз мабільныя дадаткі, чыста для бяспекі, бо якби не існуе дакладных спосабаў, каб прыбраць усе сляды спампоўкі выкарыстання гэтых аплікацыяў для карыстальнікаў з Беларусі. Тое ж самае, што было в мінулым годзе. Вось. Далей наконт, можа нешта новае, да, з новых введзенняў, то, што мы абмяркоўвалі і зараз пазначылі ў тэхнічным заданні, гэта то, што дэплой будзе адбывацца на платформе, на трэцяй платформе, да, і без прямога доступу да серверу. То бок дэплой будзе адбывацца праз API-ключ. Мы, как комиссия, можем створить аккаунт на этой платформе, дать API-ключ электронной платформе, докладней команде Belarus ID, да, якая займаецца распрацоўкай этой платформы. І, карацей, тэхнічна гэта будзе адбывацца так, што ніхто не зможа мець доступ да гэтага сервера, дзе будуць разгорнутыя гэтыя прыкладанні. Вось. Наконт захоўвання дадзеных. Да? На серверы не будуць захоўвацца аніякія персанальныя дадзеныя, акрамя адной рэчы у зашыфраваным выглядзе, у хэшаваным выглядзе. Гэта асабісты нумар грамадзяніна Беларусі. Гэта патрэбна для таго, каб мы маглі правесці дэдублікацыю выбаршчыкаў, каб людзі не маглі прагаласаваць 2 разы. Напрыклад, з сістэмай верыфікацыі, якую мы прапануем усім, ці, бо у нас ёсць 2 спосабы, да, прагаласаваць будзе. Гэта праз пашпарт беларускі звычайны, нават пратэрмінаваны мы хочам прымаць. І другі спосаб – гэта прагаласаваць з дапамогай пашпарту Новай Беларусі, дзе таксама утрымліваецца той унікальны ідэнтыфікатар грамадзяніна, як у звычайным пашпарце. Вось. І такім чынам гэтыя дадзеныя у хэшаваным выглядзе, да, будуць захоўвацца на серверы, але нават калі нейкія злаўмыснікі, уявім, атрымаюць доступ, яны не атрымаюць доступ да гэтых нумароў, яны атрымаюць доступ толькі да хэша, і будзе вельмі складана ці немагчыма, проста немагчыма аднавіць гэтыя персанальныя нумары. Вось, это матэматычная праца, тут не буду удавацца ў падрабязнасці. Вось, што яшчэ? Каб гарантаваць тое, што ніхто не будзе мець доступу да
выбор, да, да таго, за каго прагаласаваў выбаршчык. На лету прыкладанне будзе выдаваць гэты voting address, да, каб праз блокчейн-сістэму выбаршчыкі змаглі прагаласаваць. Вось, і толькі яны змогуць потым праверыць свой голас. Да? А ніхто не будзе знаць, за каго хто прагаласаваў. Вось гэта будзе гарантавана праз непасрэдна код гэтай сістэмы. Ну вось. Ну і таксама будзе магчымасць таксама у некаторых выпадках чальцам камісіі і таксама тэхнічнаму правайдеру зайсці ў адмінку правайдера верыфікацыі у спрэчных выпадках, то бок гэта вельмі ізаляваны выпадак, і напрыклад, там не прымае сістэма пашпарт, бо ён там падрапаны, стары ці нешта такое. Ці па нейкіх іншых прычынах, то гэта будзе вельмі маленькі выключны выпадак, калі камісія можа атрымаць доступ і праверыць, што з гэтай верыфікацыяй. Бо мы хочам ўсё ж такі даць доступ для галасавання людзям, якія яго маюць права, да? То бок калі нейкая памылка тэхнічнай сістэмы адбываецца, мы хочам праверыць ўсё ж такі і магчыма выдаць электронны бюлетэнь гэтаму чалавеку. Вось, гэта працэдура у нас рэгламентаваная, прапісаная строга, да, і каб пазбегнуць выпадкаў несанкцыянаванага доступу да асабістых дадзеных, у нас таксама прадугледжана шмат розных мераў, у тым ліку audit trail, то бок кожны доступ да гэтай інфармацыі да аплікантаў праз адмінку правайдера будзе запісвацца ў асобны лог, і таксама будуць весціся логі доступу да інфармацыі праз API, і таксама будуць даступныя логі для дэплойменту. Уся гэта інфармацыя будзе перададзеная пасля камісіі, і мы зможам праверыць, ці не адбывалася несанкцыянаванага, напрыклад, доступу да дадзеных з боку правайдера, ці з боку нейкага чалавека, які з боку камісіі прызначаны, каб правяраць такія спрэчныя выпадкі. Елена, там пытанне маеш нейкае? Я трохі хвалююся, што прагучала так, як быццам камісія будзе мець доступ да персанальных даных у выпадках, калі спрэчныя пытанні ёсць. Але гэта не так, можа трохі патлумачыць, што гэта не доступ да персанальных даных. Так, патлумач трохі. Ну, як не так? Конечно, так. Мы ж пра гэта абмяркоўвалі. Выпадку, калі мы, конечно, можам вырашыць, што мы проста адмятаем тыя выпадкі, якія сістэма пазначае як чырвоныя, да, ці жоўтыя, допустим. Чырвоныя ясна, мы аўтаматычна адмятаем, допустим, там будзе нейкая відавочны фейк. Але будуць выпадкі, жоўтыя, допустим, да, то бок дзе сістэма пазначае, што гэта можа быць нейкі падазроны выпадак. Вось, і ў такім выпадку мы вырашалі, што... Напрыклад. Пётр, давай. Я таксама была на гэтым пасяджэнні, мне падаецца, мы так не ўтлумачылі. Напрыклад, браты-блізняты, да, фотаздымак аднолькавы, не адрозніваюцца твары, просто на соцсетках пытаюць. В такім выпадку можа, але гэта розныя асобы, розныя імёны, да, але проста яшчэ можа быць тое ж. Вот такія выпадкі мы можам адлавліваць. І тады чалавек, які мае той бок чалавека, камісія ці правайдер, які мае доступ да адмінкі правайдера верыфікацыі, змогуць зайсці і праверыць гэтыя спрэчныя выпадкі ў лімітаваных У якім выглядзе, Пётр? У якім выглядзе яны змогуць іх праверыць? Таму што мінулым разам, калі мы сутыкаліся са спрэчнымі выпадкамі, то мы не мелі доступа да персанальных даных, таму што яны на ўваходзе хэшыруюцца. То бок ты ўсё роўна маеш справу з хэшам. А мы у спрэчных выпадках бачылі апісанне працэсу. То бок, калі сістэма ідэнтыфікавала яго як нейкі спрэчны ці падазроны, там было апісанне. Напрыклад, там выява чалавека не адпавядае узросту, альбо старонкі там памятыя, альбо недакладна прапісаны літары. То бок там была сукупнасць проста апісанняў без імёнаў, без датаў, без нічога, ніякіх асабістых даных, проста апісанне праблемы. Скажы, калі ласка, мы пра адно і тое ж зараз скажам? Не зусім.
зараз мы ж мяняем правайдера верыфікацыі, да? То бок гэта будзе новы правайдер верыфікацыі. Трэба будзе стварыць там, ну, каб забяспечыць выдаленне поўнае ўсёй інфармацыі па сканчэнні выбараў, нам трэба стварыць асобны аккаунт, ну, у ідэале, да? Там мы абмяркоўвалі, што трэба юрыдычная асоба, не можа быць і атрымаецца фізычнай асобай, але нам трэба нейкі асобны аккаунт у этой сістэме верыфікацыі. Калі мы ствараем гэты аккаунт, ужо па змоўчанні, да, той, хто яго стварае, ён мае да гэтага доступ. Ну, так, як бы так працуе, да? То бок нехта по-любому будзе мець да гэтага доступ. Пытанне, што гэты доступ будзе, як бы кожны факт доступу будзе записывацца гэтай сістэмай. І гэта мы зможам прааналізаваць і потым паглядзець, ці быў факт несанкцыянаванага доступу. Елена руку трымае. Так, бо я не пагаджаюся з такім тлумачэннем, мы не пра гэта казалі, размаўлялі з Паўлам Ліберам на пасяджэнні, у якім мы зафіксавалі, што было астатнім разам у тых выбарах так, што мы мелі апісанне, якія ёсць памылкі, то бок гэта не будзе ошибка выжыўшага, сорі, мы будзем бачыць усе памылкі і хто патрапіў да этапу галасавання і хто не, і мы не бачым персанальных даных. І гэта, мне падаецца, вельмі істотна падкрэсліць, што зараз гэта не канчатковае рашэнне, бо, на мой погляд, зараз некая блытаніна, бо то, на чым мы застанавіліся на астатнім коле і што мусіла трапіць у тэхнічнае заданне, што мы, як выбарчая камісія, не маем доступ да персанальных даных. Акрамя таго, што казала Лена, у пашыраным выглядзе. То бок да персанальных даных мы не павінны мець доступ. І можа мы проста зафрызім гэты момент зараз і пасля выйдзем з публічнай камунікацыі таксама, бо мне здаецца, што гэта істотна. То бок, каб людзі не хваляваліся за тое, што калі сістэма, напрыклад, выдае якую-небудзь памылку, ну гэта можа выглядаць так, якая-небудзь памылка, і гэта аўтаматычна значыць, што выбарчая камісія мае доступ да гэтых персанальных даных. Мне падаецца, гэта, ну, такі трыкі момант, лепей гэта зараз. У всякім разе тое, што ёсць зараз у тэхнічным заданні, то, што было там ужо тыдзень і абмяркоўвалася, але, ну, факт у том, што нехта по-любому будзе мець доступ да гэтай тасі, да? То бок, калі не мы, то гэта будзе каманда Лібера, да? Там ці нехта іншы, трэці правайдер. Просто, да, пытанне, ну, как бы, трэба некаму стварыць аккаунт у сістэме верыфікацыі, да? І калі ты ствараеш аккаунт, ты маеш доступ да гэтых персанальных даных. Але зноў ж такі, гэта не значыць, што нехта зможа выкачаць усю інфармацыю і ніхто пра гэта не ведаецца. Кожны факт доступу да даных будзе записывацца ў лог і вось, ну, то бок, тут просто прынцыповы момант, ці мы хочам фактам аўтаматызаваць гэты працэс, і, допустим, калі у тебя там памяты пашпарт, ці ты блізняты, гэтыя людзі просто не змогуць прагаласаваць. Ці мы хочам у такіх выпадках правяраць это ўручную і, ну, даваць доступ людзям, якія да гэтага маюць права. Зміцер, калі ласка. Да, хотел бы зрабіць заўвагу, што у нас ёсць абавязкі па захоўванню ўсіх асабістых дадзеных згодна з GDPR. І таксама хочу нагадаць гледачам, што мы не тое, што персанальныя дадзеныя не бачым, а тое нават, што не бачым, за каго менавіта той ці іншы чалавек, за той ці іншы спіс, які прагаласаваў. Таму гэта вельмі важна падкрэсліць. Дзякуй за ўвагу. Алена, калі ласка. Ну, яшчэ раз, гэта не вырашанае пытанне, Пётр, што мы маем доступ да персанальных дадзеных у памылковых ці якіх-небудзь спрэчных пытаннях. Гэта не вырашанае пытанне. То, на чым мы зафіксаваліся, гэта тое, што такія пытанні могуць быць. Апошнія выбары прайшлі такім чынам, што гэта было две катэгорыі памылак, ці чаму людзі не змаглі прагаласаваць. І, можа быць, гэта будзе больш тыпаў гэтых памылак гэтым разам, бо вучыць гэта, ну, стрёмна для мяне зараз. І тое, што ты сказаў, што хто-небудзь мусіць мець доступ да гэтых даных, я разумею, гэта таксама не канчатковае рашэнне. Бо гэта не значыць, што ці мы, ці Павел Лібер і яго каманда мусіць мець доступ да даных, бо гэта можа вырашацца і аўтаматычна. Так было астатнія выбары, аўтаматычна вырашаліся спрэчныя пытанні. Каманда выбарчай камісіі бачыла, што гэта спрэчнае пытанне і апісанне, якое спрэчнае пытанне. Памятая старонка, ці пратэрмінаваны пашпарт, ці яшчэ-небудзь. То бок астатнім разам было так, можа быць, гэтым разам будзе таксама так. Так? Гэта можа быць яшчэ.
Новым разам тады камісія рабіла окей, яна бачыць, напрыклад, што окей, памятая старонка, гэтага чалавека ён не атрымаў бюлетэнь. Што далей? Нічога, ну проста камісія проста ведае, што ён не атрымаў бюлетэнь і ўсё. А я вось была на тым самым созвоне, што і ты, і я не была ў выбарчай камісіі астатнім разам, але атрымала адказ, што тым разам прымалі рашэнне, што окей, прымаем тыя пашпарты, дзе былі памятыя старонкі. Так мне адказалі. Так, ну так, але як бы, ну як мы можам, карацей, просто вяртаючись до другого пытання, да, што ну не яшчэ раз тэхнічна нехта стварае аккаунт в этой платформе, і тэхнічна ён мае доступ да дадзеных. То бок гэта немагчыма пазбегнуць. Ну бо трэба некаму стварыць гэты аккаунт на платформе. Той, хто стварае аккаунт, можа заходзіць у платформу, ён можа глядзець гэтыя дадзеныя. Да? Ну гэта тэхнічны момант, які як бы не адна залежыць, да? Бо ну уявіце, вы хочаце там зрабіць дамову з кампаніяй, якая правайдер верыфікацыі. Ну як вы гэта зробіце, калі вы в сэнсе, што ну як мінімум гэты правайдер верыфікацыі ён прапановвае ствараць аккаунт, і потым праз аккаунт можна будзе глядзець на гэтых аплікантаў. Але зноў ж такі пры тым, што кожны факт доступу будзе записывацца ў лог. То бок нельга будзе паглядзець на гэтыя дадзеныя і не пакінуць слядоў. Вось. А так, ну, мы можам вырашыць, в прынцыпе, калі мы хочам аўтаматычна скідваць і толькі толькі ў аўтаматычным рэжыме прымаць, гэта магчыма. Гэта значыць проста толькі тое, што ну, некаторыя людзі не змогуць прагаласаваць, калі там іх пашпарт не пройдзе праз аўтаматычную сістэму. Дзякуй, калегі. Ну вось у нас такая адкрытая дыскусія адбываецца, і я хочу дадаць са свайго боку, што пачуўшы і меркаванні, якія зараз прагучалі, і тыя, што гучалі раней, ўсё ж такі камісія схіляецца да таго, каб не браць на сябе адказнасць за захаванне і доступ да персанальных даных і перавесці у гэты момант у аўтаматычны рэжым і пакінуць яго на баку непасрэдна кампаніі, якая забяспечвае гэту верыфікацыю. Можа, у гэтым выпадку мы страцім пэўную колькасць спрэчных транзакцый, назовем гэта так. Мінулым разам працэнт такіх транзакцый быў у межах там нейкай мінімальнай пагрэшнасці, штосьці каля 1-2%. Можна паглядзець па справаздачах, і Павел Лібер рабіў, і камісія справаздачылася, там усё гэта ў тэхнічных справаздачах адзначана, колькасць такіх транзакцый. Ну, то бок працэнт іх быў зусім невялікі, гэта да таго, каб калі у выбарчых суб'ектаў можа ўзнікнуць нейкае пытанне, ці страх за тое, што яўка сушыцца так звана, то гэта акурат будзе не той выпадак, што мы там ахвяруем яўкай, але там не бярэм на сябе нейкую залішнюю адказнасць, якую па сутнасці мы ну, не можам на сябе ўзяць, таму што мы не можам у такім выпадку забяспечыць якасць. Таму дзякуй вялікі калегі за абмеркаванне. Яшчэ раз скажу тое, што Алена адзначыла, што пакуль гэта не вырашанае пытанне, яно дыскутуецца, але мы схільны ўсё ж такі да таго, каб аўтаматызаваць працэс. І вось зараз вы былі сведкамі таго, як адбываюцца нашыя дыскусіі і якія пытанні мы абсуждаем. Мы яшчэ павярнемся да тэхнічных момантаў трошачкі пазней, да момантаў тэкзадання. Пётр таксама патлумачыш, і там ёсць пытанні. Скажы, калі ласка, ты у пачатку сказаў, што беларусы будуць галасаваць праз сайт. Мінулым разам праз сайт маглі галасаваць таксама беларусы не з Беларусі, а любы заахвочы, калі то бок у чалавека быў выбор, калі чалавек не хоча ўсталёўваць сабе дадатак гэты Беларусь ID, ён мог таксама прагаласаваць праз гэты сайт. Скажы, калі ласка, гэтым разам таксама гэта захоўваецца для ўсіх жадаючых? Ну, гэта ад нас залежыць, гэта ад камісіі залежыць, в прынцыпе, ад патрабавання камісіі. Калі мы вельмі проста рэч, то бок ад нашага выбару залежыць. Ну вось таксама пытанне для абмеркавання і для ўдакладнення тэхнічнага задання. Скажыце, калегі, калі ласка, ёсць яшчэ у каго пытанні па тым, што прагучала? Яраслаў далучыўся.
толькі пабачыла прывітанне. Нагадаю, што Ярослаў Бекіш таксама прысутнічае на пасяджэнні. Спачатку я яго не аб'явіла. Скажыце, калегі, у каго-небудзь ёсць яшчэ заўвагі па тым, што прагучала па дадзеным пытанні? Ну, калі можна, там в Ютубе ёсць слушнае пытанне, падаецца, на якое мы таксама ўжо шукалі адказ, но пакуль што яшчэ не прыйшлі. Як забяспечыць гарантыі таго, што тыя структуры, якія валодаюць базамі дадзеных, у тым ліку пашпартнымі базамі дадзеных, не паўплываюць на вынікі галасавання. Ну, і нагадаю, што такіх структур як мінімум 3, акрамя дзяржаўных структур, ёсць яшчэ тыя структуры, якія гэты базы дадзеных, як мы ведаем, спампавалі. І такое пытанне релевантна, мне падаецца, нам трэба ці яшчэ абмеркаваць. Ну, може, я скажу. Ну, эта система провайдер-верифікації, яку ми обрали, яна пройшла шматлікія сертифікації, і менавіта таму кошт кожнай верифікації даволі высокі, каля $1, што вельмі шмат для, в прынцыпе, аўтаматычнага задання, якое займае там пару секунд. А это таму, што яны сапраўды вельмі вялікая кампанія, прайшлі все верифікацыі, і гэта значыць, што толькі сапраўдныя пашпарты, да, сапраўдны чалавек, які пакажа свой твар, пакажа свой рэальны пашпарт, і ён зможа прагаласаваць. То бок, калі ты просто ведаеш там, якія ў людзей ID, гэта, конечно, не дасць магчымасці прагаласаваць, бо, ну, як там это працуе, мы не ведаем, але мы ведаем, што там ёсць AI-сістэмы, да, штучны інтэлект, які правярае, ці гэта надрукаваныя сапраўдныя пашпарт, ці надрукаваныя на прынтары пашпарт, напрыклад, і гэтак далей. Вось. А праз сістэму пашпарта Новай Беларусі будзе адбывацца доступ праз методы две фактары аўтэнтыфікацыі, да, то бок людзі, якія атрымалі пашпарт Новай Беларусі, яны атрымаюць код на email, код на телефон, такім чынам яны пацвердзяць сваю асобу і атрымаюць доступ да бюлетэня. Вось. Мы уже трошки забеглі наперад, але ўсё роўна закранаем пытанні, якія і планавалі абмяркоўваць, і у такім выпадку, можа, тады мы уже аўтаматычна мы уже і перайшлі да гэтага другого пытання вызначэння дакументаў, праз якія выбаршчыкі могуць прагаласаваць. Для гледачоў і назіральнікаў скажу, што камісія разглядала у дыскусіях паміж сабой розныя варыянты гэтых дакументаў, таксама ВНЖ іншых краінаў еўрапейскіх, прынамсі, але па аб'ектыўных тэхнічных прычынах і па кароткім тэрміне, гэта таксама адна з аб'ектыўных прычынаў, мы адмовіліся ад гэтага варыянту і пакінулі вось тое, што ўжо агучылі калегі, то бок пашпарт грамадзяніна Беларусі, у тым ліку пратэрмінаваны пашпарт, я акцэнтую на гэтым увагу спадарства, калі у вас ёсць пашпарты, яны пратэрмінаваныя, для галасавання гэтым разам яны таксама будуць акцэптавацца як сапраўдныя дакументы. Тут я хочу зрабіць акцэнт, што гэта ўжо у юрыдычнай плоскасці не з'яўляецца сапраўдным дакументам, але гэта па-ранейшаму для нас і ў дадзеным выпадку для выбараў з'яўляецца інструментам, па которым чалавек можа прагаласаваць. Тое ж самае магу сказаць і пра пашпарт Новай Беларусі. Таксама, каб пазбегнуць маніпуляцыяў і абвінавачвання ў нас там у нейкам палітычным заангажаванні, адразу скажу, што мы ставілі мэтай для сябе абавязкова даць магчымасць прагаласаваць з тым беларусам, якія зараз знаходзяцца без пашпартоў, таму што яны зусім нядаўна былі звольненыя з беларускіх турм і дэпартаваныя прымусова у большасці сваёй без дакументаў.
Мы не ведаем зараз, у якім стане дакументы ў гэтых людзей зараз, але мы вельмі хочам, каб гэтыя людзі мелі магчымасць прыняць удзел у галасаванні і як выбаршчыкі, і як выбарчыя суб'екты у шэрагу спісаў. Таму пашпарт Новай Беларусі мы абралі як адзін з інструментаў, які досыць проста можна атрымаць палітвязням, напрыклад. І з гэтым інструментам яны могуць прагаласаваць. Акцэнтую ўвагу, што мы не вызначаем гэта пасведчаннем асобы легітымным, гэты пашпарт, але ў межах галасавання мы вызначаем і акцэптуем яго як інструмент для галасавання. Вось гэта мой такі уступ. Калі ласка, калегі, хто яшчэ хоча выказацца па гэтым пытанні? Ну, можна толькі падтрымаць, што пра тэрміны, мне падаецца, што гэта першы, а можа быць адзіная мова, па якой мы засталіся з двумя гэтымі дакументамі, бо каб паспець у тэрміны, якія былі анансаваныя, немагчыма браць ВНЖ. Ну і пашпарт Новай Беларусі, ва ўсіх ёсць час, каб зрабіць сабе пашпарт Новай Беларусі, то бок ёсць час падрыхтавацца да выбараў для ўсіх, не толькі для вызваленых палізнявольных, усе, хто чакаюць дакумент уцекачоў, travel document, ва ўсіх ёсць час. Спадзяюся, што пашпарт Новай Беларусі зможа адрэагаваць і зрабіць усім, хто жадае. Зміцер, калі ласка. Да, я хотел агучыць пытанне ў чаціку, вось толькі што прыйшло, што значыць запытваюць, як быць з тым, хто бег за мяжу без пашпарту. Калі гэта быў ужо адказ, то выбачаецца. Дзякуй. Ну, вось па сутнасці так, на жаль, мы не можам адказваць за стваральнікаў пашпарту Новай Беларусі на 100%, ці могуць яны ўсіх ахвочых забяспечыць. Мы не зусім ведаем там, як адбываецца сістэма ідэнтыфікацыі і як яны апрацоўваюць даныя людзей. Але прынамсі з таго, што нам вядома, людзі, якія уцекалі і маюць там пэўныя пацверджанні сваіх кейсаў, я думаю, могуць звяртацца па пашпарт Новай Беларусі менавіта, каб прыняць удзел у галасаванні. Таксама хочу адзначыць, што тыя асобы, хто маюць і сапраўдны паспарт грамадзяніна і паралельна пашпарт Новай Беларусі, не змогуць прагаласаваць двойчы, таму што мы абмяркоўвалі з Паўлам Ліберам момант дэдуплікацыі, і гэта тэхнічна ўжо прапрацаванае пытанне, таму адзін і той жа чалавек з двумя пашпартамі прагаласаваць не зможа. Калегі, ці ёсць яшчэ пытанні ці ўдакладненні па тым, што ўжо сказана? Калі пытанняў няма, калі будуць з'яўляцца пытанні ў чаце, калі ласка, Зміцер, адсочвай, мы будзем агучваць незалежна ад таго, што ўжо мы там, можа, гэтае пытанне прайшлі і разглядзелі, і тады мы можам перайсці да трэцяга пытання. Гэта ключавыя пытанні тэхнічнага задання па функцыянаванні электроннай платформы. Ужо сёння мы часткова закранулі гэтае пытанне, але думаю, што не ўсе. І пачаць я хачу, напрыклад, з такога пытання. Пётр, да цябе, так як ты ў нас адказны за тэхнічную камунікацыю. Скажы, калі ласка, па міжнародных стандартах чалавек, які галасуе, у пэўны момант павінен мець права адклікаць свой голас. Ці можам мы у нашым выпадку гэтае права чалавеку забяспечыць? Цікавае пытанне, першы раз абмяркоўваем. Ну, калі паглядзець ввогуле на выбары ў Беларусі, як бы свой голас адклікаць нельга. Але ў прынцыпе, думаю, так, это магчыма, бо чалавек ён атрымоўвае унікальны voting address,
ён атрымоўвае як бы доступ да блокчейна, магчымасць запісаць свой голас у блокчейн. І так можна будзе ідэнтыфікаваць такіх людзей, калі яны, грубо кажучы, так, гэта магчыма, карацей. Гэтага пакуль няма ў тэкст-заданні, але тэхнічна гэта магчыма. Ці можа чалавек спраўдзіць свой голас? Што Зноў ж ён такі, гэта не пайшоў непасрэдна туды, куды чалавек хацеў яго накіраваць. Так, ну для гэтага якраз існуе блокчейн-сістэма, так, то бок чалавек атрымоўвае унікальны ідэнтыфікатар, і па яму гэты голас яго запісваецца. То бок, я просто не глядзеў канкрэтна, як там гэта імплементавана, але ну тэарэтычна, да, так і працуе. Вось, то бок толькі чалавек мае свой унікальны ідэнтыфікатар, voting address, і ён па ім галасуе, да, і значыцца, што калі, ну, в залежнасці ад таго, як ён захоўваецца ў блокчейне, але ну калі ён скажа, окей, я хачу забраць свой голас, ён нам дае гэты ідэнтыфікатар, ці ў сістэму проста яго закідвае гэты ідэнтыфікатар, і мы тады пры фінальным падліку проста не ўлічваем гэтыя галасы. Я думаю, тут нам варта яшчэ прапрацаваць гэты момант, можа абмежаваць тэрміны, каб пазбегнуць маніпуляцыяў, таму што мы можам тут скрыню Пандоры у дадзеным выпадку адкрыць. Калегі, калі ласка, ці ёсць яшчэ пытанні ў кагосьці па тэхнічным заданні? І скажы, калі ласка, Пётр, на якой стадыі тэхнічнае заданне, ці ўкладаемся мы ў раней азначаныя тэрміны, каб перадаць яго камандзе Паўла Лібера і ўзгадніць з ім? Ну, вось пасля сённяшняга паседжання тады, можа, да вечара зраблю гэтыя змены, дашлю камісію паглядзець, вось, і будзе новая версія. І ці можам мы ўнесці вось тыя змены, якія тычацца дасягу да персанальных даных, каб пазбегнуць гэтага дасягу? Так, можам. Ну, ў сэнсе, што, в прынцыпе, калі большасць лічыць, што мы ідзем, ну, можа, лепш это фармальна зацвердзіць ўсё ж такі, там фармальна прагаласаваць, можам зараз, да, што мы тады Давайце, так. Давайце, цалкам так. укладаемся, то бок, і, ну, ясна, што это значыць, да, то бок, як паставіць тады пытанне на галасаванне. То бок, ці, як гэта сказаць, ці будзе тэхнічная сістэма забяспечваць там мануальную праверку спрэчных аплікантаў камісіі або правайдерам. Да? Нормально паставіць, да? То бок, ці павінна быць магчымасць ручной праверкі верыфікацыі аплікантаў правайдерам, тэхнічным правайдерам або камісіяй у спрэчных выпадках. Ну, тады прапаную прагаласаваць, калі няма правак па фармулёўцы. Калі ласка, спадарства, выказвайце, Зміцер, як ты лічыш? Падтрымліваю гэтую ідэю, так. Падтрымліваеш ідэю якую, каб мець дасяг да персанальных даных? Не, каб не мець, маю на ўвазе, да. Дзякуй. Алена, калі ласка. Давайте, может быть, гэта пакінем на ўзгадненне тэхнічнага задання цалкам усяго дакумента, а не толькі гэтага пытання асабіста. Вось такая фармуліроўка. Бо мне падаецца, што тут яшчэ будуць умовы, што мы маем доступ да інфармацыі ў выглядзе, што гэта была памылка пра тое, каб гэта было дасканальна прапісана. Я б не хацела зараз галасаваць па гэтым пытанні. Дзякуй. Лічым, што ўстрымалася. Яраслаў, калі ласка. Ну, я прыкладна такую же пазіцыю займаю, як і Лена Жывгод. Дзякуй. Я таксама лічу, што зараз мы лепш нам не прымаць якіх-то канчатковых рашэнняў, абмеркаваць і удакладніць тэкст задання і ўжо тады прагаласаваць за той фінальны дакумент, якім мы яго бачым, і потым таксама ўжо на наступным адкрытым пасяджэнні абвесціць аб прынятым рашэнні. То я далучаюся. Добра, Тады... Просто пасоўваецца троху адказ на мінулае пытанне пра тэрміны тэкст здання. Ну, не будзе гатовае тэкст здання да моманту, пакуль гэта рашэнне не будзе прынятае. Трэба прыняць гэта рашэнне, і тады можна будзе рухацца далей з тэкст здання. Гэта прынцыповы момант, які трэба проста вырашыць, і потым далей рухацца з тэкст зданнем. Таму
Ну, тому сёння вечары это можа быць і не адбыцца, это не адбудзецца да моманту, пакуль мы гэта рашэнне не прымем. Дзякую вялікі, Пётр, за слушную заўвагу, якая нас акурат прывяла да наступнага 4-го пытання нашага пасяджэння. То бок графіка правядзення выбараў. Пра графіка правядзення выбарчай кампаніі, так будзе дакладней сказаць. І я хочу адзначыць, што гэты графік мы ўжо склалі, і ён будзе ісці як прыкладанне да трохбаковага мемарандума, які мы распрацоўваем разам з Каардынацыйнай радай і камандай Паўла Лівера, камандай Беларусь ID. І з асноўных тэрмінаў, якія вось, што называецца, тут набліжаюцца, гэта да 5 сакавіка мы паставілі сабе тэрмін, што трохбаковы мемарандум усё ж такі павінен быць падпісаны. А 6 сакавіка выбарчая камісія абвесціць ужо канчатковыя сродкі правядзення выбараў, дату галасавання. Гэта значыць тое, што адзначыў Пётр. Тэхнічнае заданне да гэтага тэрміну таксама павінна быць перададзена Паўлу Ліберу і узгаднено з ім. То вось наступныя некалькі дзён выбарчая камісія актыўна прысвеціць таму, каб зафіналіць гэтыя два асноўныя дакументы. Ну і далей з вельмі важных датаў, паважанае гаспадарства, хачу, каб вы пачулі, гэта будзе 10 сакавіка, таму што менавіта з 10 сакавіка адбудзецца пачатак, старт падачы дакументаў аб рэгістрацыі выбарчых суб'ектаў. Таму, калі ласка, паважаныя спісы, паважаныя выбарчыя суб'екты, каманды, партыі, як вы сябе вызнаеце і называеце, калі ласка, з 10 сакавіка выбарчая камісія чакае вашыя дакументы, пералік гэтых дакументаў, прапісаны ў палажэнні аб выбарах. Калі ласка, азнаёмцеся, і размешчаны на рэсурсах Каардынацыйнай рады. Таксама, калі у вас ёсць пытанні, вы можете звяртацца з імі да камісіі на нашу афіцыйную паштовую скрыню, якая таксама размешчана на рэсурсах Каардынацыйнай рады, і гатуйце вашыя дакументы дакладна. Чым дакладней вы падрыхтуецеся, тым менш праблем будзе ў апрацоўкі і тым менш пытанняў будзе па хадзе. Прыём дакументаў будзе адбывацца з 10 па 31 сакавіка уключна да 0 гадзін, як гэта было і мінулым разам. Таму, калі ласка, у вас ёсць досыць часу, каб падацца. Затым з 1 па 3 красавіка выбарчая камісія зацвердзіць ужо поўны пералік зарэгістраваных выбарчых суб'ектаў. З 1 па 7 красавіка таксама будзе цягнуцца перыяд абскаржвання рашэнняў выбарчай камісіі аб рэгістрацыі, нерэгістрацыі і іншых момантах, якія могуць узнікаць па хадзе. З 1 па 10 красавіка камісія прымае канчатковае рашэнне аб зацвярджэнні пераліку зарэгістраваных выбарчых суб'ектаў. Нагадаю, 10 красавіка гэта ўжо дэдлайн, калі ўжо канчаткова ўсе спрэчныя моманты павінны быць вырашаны. Ну і адпаведна ўжо 11 і 17 траўня будуць абвешчаны выбары. Прабачце, не абвешчаны, а правядуцца выбары. 18 траўня будзе абвешчана папярэднія вынікі галасавання. 19-20 будзе перыяд на абскаржванне папярэдніх вынікаў, а ўжо з 21 па 23 у залежнасці ад колькасці скаргаў і іх наяўнасці будуць зацверджаны канчатковыя вынікі выбараў. То бок 23 траўня гэта ўжо канчатковы дэдлайн, калі стане ясна, хто увойдзе ў склад новай Каардынацыйнай рады 4-го склікання. Калегі, ці ёсць у вас пытанні, ці ўдакладненні, ці заўвагі па тым, што я сказала, калі ласка?
Дзякуй. Пытанняў, я бачу, няма. І, па сутнасці, мы ўжо, разглядзелі ўсе бягучыя пытанні і наблізіліся да апошняга. Гэта, бягучы стан трохбаковага мемарандуму. Камунікацыямі па гэтым дакуменце і складаннем гэтага дакумента, у нас займаецца Алена, Жываклот. Таму, калі ласка, Алена, табе слова. Раскажы, калі ласка, у якім стане і што ўжо зроблена. Дакумент у цудоўным стане. Мы ўжо атрымалі 2 раунды каментароў ад правайдера. Як мы называем каманду Паўла Лібера. І мы ўжо прынялі, унеслі гэтыя каментары. Мы атрымалі раунд каментароў папярэдніх ад спікера Каардынацыйнай рады і таксама ўлічылі. І зараз гэты дакумент разглядаецца нарадай фракцыі Каардынацыйнай рады, які, я разумею, яна ўпаўнаважаная прымаць рашэнне па гэтым дакуменце, нарада фракцыі менавіта. То бок мы чакаем каментароў ці ўзгаднення з боку нарады фракцыі гэтага дакумента. Калі мы атрымаем каментары ці ўзгаднім, то гэта ўжо будуць 3 бакі, і мы зможам паказаць і публічна гэты дакумент. Але яшчэ раз, гэта рамка ўзаемадзеяння, размежавання абавязкаў і роляў 3 бакоў. То бок я спадзяюся, што гэта не будзе значыць нічога новага для людзей, але толькі для нас, ну так, удакладніць. То бок я лічу, што у нас ёсць усе шансы, каб да 5 сакавіка мець падпісаны трохбаковы мемарандум, як мы і запланавалі з вами у межах таго графіка, што Алена анансавала. Ну, я дадам яшчэ, што мы плануем зрабіць гэты дакумент публічным. Гэта таксама важны момант. Калі ён будзе ўтрымліваць нейкія там таямніцы, накшталт, можа, нейкіх персанальных даных, можа, з боку каманды Паўла Лібера ці такіх акалічнасцяў, толькі вось гэтыя часткі могуць заставацца непублічнымі. А так, усе асноўныя пункты гэтага мемарандума, межы адказнасці будуць апублічаны, ну, можа, і нават і сам дакумент у яго канчатковым выглядзе. Дзякуй вялікі, калегі. Скажыце, калі ласка, ці ёсць у нас, можа, нейкія пытанні ад гледачоў у чаце? Там былі кароткія пытанні, я, в прынцыпе, адказаў вельмі заўважна і думаю, што можна скончваць заседанне. Паседжанне. Дзякуй, Зміцер вялікі. Тады дзякуй вялікі, А можна я, Алена? калегі. Вельмі хутка ставлю, бо я атрымала каментары і хачу, каб людзі зразумелі, што іх пачулі і што мы іх разглядаем таксама. Каментары ад тых, хто хацеў бы балтавацца, выдвигаць свае спісы. Наступны крок будзе ў тым наш, каб пачаць прымаць выбарчыя спісы. Ёсць спіс дакументаў, якія будуць прымацца. Як я разумею, былі розныя сітуацыі 2 гады таму. І гэта ўсё небяспечна, прымаць удзел у выбарах, і тыя даныя, якія вы падаеце ў выбарчую камісію, якія стануць публічнымі, каб усе, хто плануе балатавацца, плануе выдвигаць падаваць свае выбарчыя спісы, прачыталі гэтыя дакументы, бо тое, у якім выглядзе яны будуць апублікаваныя, гэта тое, як прапісана ў дакументах, якія вы падаеце ў выбарчую камісію. І калі ў гэтым ёсць праблема, можа быць, тыя выбарчыя спісы няхай напішуць, ці калі вы маеце надзею, што яны не будуць у такім выглядзе апублікаваны, то гэтыя выбарчыя суб'екты, выбарчыя спісы, я не ўпэўнена, што што-небудзь у гэтым выпадку зробім мы як выбарчая камісія, каб не публічыць, але матывацыя мне зразумела была. Калі такія кейсы ёсць, то хацелася, каб звярнуліся да выбарчай камісіі. Гэта першае пытанне. То бок пытанне ў тым, калі у вас ёсць, каб вы не хацелі, каб публічылі якія-небудзь даныя. Бо зараз уся працэдура выглядае так, што тыя даныя выбарчых суб'ектаў, якія вы адправілі ў выбарчую камісію, яны, калі выбарчы спіс прыняты, яны будуць апублікаваны.
То бок гэта правіла працэдура празрыстая для ўсіх такая. І астатняе, тое, што мы абмяркоўвалі, з калегамі ў выбарчай камісіі, гэта пра, э, прызнанне выбараў несапраўднымі. Зараз такой дэфініцыі няма. Мы ўсе разумеем, што гэтай дэфініцыі няма ў палажэнні аб выбарах, якую пастанавіла каардынацыйная рада, прабачце. Ці будуць якія-небудзь умовы прапісаныя пра тое, каб выбары былі прызнаныя несапраўднымі, гэта яшчэ пытанне на баку выбарчай камісіі. І я думаю, што калі мы сфармулюем гэта разам з камандай правайдера, можа быць, мы таксама трохі абмяркоўвалі з камандай Паўла Лібера, то мы вернемся ў публічную прастору з гэтай інфармацыяй. Дзякуй. Дзякуй, Алена. Ну і я таксама дадам, што я думаю, мы тут паўзаемадзейнічаем з каардынацыйнай радай, каб скласці, можа, больш дакладныя нейкія чэк-лісты, гайды для выбарчых суб'ектаў па асноўных пытаннях, то бок па спісу неабходных дакументаў, па правілах, у тым ліку таго, што ты вось адзначыла, прозвішчы людзей, там нейкія мінімальныя даныя, якія мы абвяшчаем, калі чалавек прымае ўдзел як выбарчы суб'ект. Таксама ўсё, што тычыцца гендэрных квотаў, то бок гэтых такіх нюансаў і пытанняў, якія могуць быць людзям незразумелыя, то ў бліжэйшы час разам з каардынацыйнай радай, я думаю, мы складзем гэтыя гайды, назовем их так, вось, каб адказаць на пытанне. Але тым не менш, калі будуць бягучыя пытанні, заўжды вы можаце пісаць на скрыню выбарчай камісіі і удакладняць тое, што незразумела. Запытвайце, калі ласка, не саромцесь. Мы будзем адказваць, мы фрэндли для гэтага ўсяго. Скажыце, калегі, ёсць яшчэ у каго што дадаць па сённяшніх пытаннях? Калі не, то тады дзякуй вялікі. Будзем заканчваць. Як я ўжо сказала, протакол гэтага пасяджэння у відэазапісу застанецца на YouTube-канале каардынацыйнай рады. У друкаваным выглядзе ён будзе дасланы у каардынацыйную раду і апублікаваны на яе платформах інфармацыйных. Ну, а я дзякую маім калегам, дзякую гледачам, людзям, якія цікавяцца, якія дасылаюць пытанні, і дзякую ўсім будучым выбарчым суб'ектам за вашу смеласць, рашучасць. Калі ласка, мы вас чакаем і вельмі спадзяемся, што вас будзе многа, вы будзеце рознымі, і кожны знойдзе сваё месца у новым складзе каардынацыйнай рады. Жыве Беларусь! Жыве. Жыве. Дякую. Пакуль, дзякуй. І доброго вечора.